вітанні усім! Дівчинки і хлопчики, доброго ранку! Салют усім глядачам доброранка! Ми сьогодні вирішили бути самими дружними, самими доброзичливими. Каб усе на нас поглядели и сказали, вось гэта і ёсць сапраўднае сяброўства. Толькі одно удакладненне. Такімі трэба бути кожны дзень. А ми хіба не сябруем? Сябруем? Правда, бывае, здараюцца непаразуменні розныя. Не будем показывать за кого. Што? Гэта ты на каго ківаеш? Касечка, А хіба не правда, что ты галоўны завадатар усіх сварак? Лесик, Я? Так, увесь час што-небудзь прыдумаеш і нікога не спытаеш, а потым крыўдзіся, што ўсе на цябе крыўдзяцца. ну не трэба. Я одна, значится, такая. А хто нядаўна усіх палохаў сваімі эксперыментамі, а? Ну я. Дык гэта ж дзеля навукі. А як яшчэ вымяраць сілу страху па сіле крыку? Ага, і таксама нікога не папярэдзіў. Палохаў знячэўку, гэта хіба па-сяброўскі. Каб я папярэдзіў, то эксперымент быў бы няправільны. Вы б не так баяліся. І ўсё роўна так нельга. Чаму гэта нельга? Таму што... Цішэй! Гэта што? Я-то зараз крычала? Ці мне падалося? Не падалося. Ніколі не чуў, каб наша Біята крычала. Нават калі напалохаў, яе такога не было. Ага. А вы чаго чакалі? Зараз не толькі я, і гледачы на вас сварыцца пачнуць. О, чулі? Ой, але чаму? Што мы зрабілі? Ага. Яны яшчэ і не разумеюць. Толькі мы ўсе дамовіліся жыць дружна, вы адразу знайшлі, за чаго паспрачацца. Хіба гэта нармальна? Ой, і праўда. Нават не заўважылі, як гэта атрымалася. Ой, сорамна як. Прабачце, сябры. Так, і мяне прабачце. Трэба нешта з гэтым рабіць. А што тут зробіш, калі Кася заўсёды знойдзе, з-за чаго пасварыцца? Гэта ты знойдзеш, а не я. Зноў пачынаеце? Ну, маўчым. Вось і памаўчыце, пакуль я буду думаць, як вас ад спрэчак адвучыць. А мультик паглядзець можна? Можна, а я пайшла парады шукаць. Вяртайся хутчэй. Ну што, глядзі мульцік. Пасунься, рассеўся ты. Эй, сама расселася. Мультик скончыўся. Ну што, Біята вярнулася? Няма пакуль. Цікава, што яна там прыдумае, каб адвучыць нас спрачацца з-за кожнай дробязі? Не ведаю. Хутчэй бы яна прыйшла. А вось і я. Ой, Біятачка, ну нарэшце. Ёсць рашэнне. Ёсць. Ой, як цікава, расказвай хутчэй. Усё даволі проста. Прычына ўсіх спрэчак у тым, што кожны спрабуе даказаць сваю правату. Ну так, а як інакш? Абавязкова трэба гэта даказаць, інакш не пераможаш. У тым і бяда, сябры, што ў спрэчках пераможцаў няма. Як гэта? Чаму? Калі я перамагаю, я гэта ведаю. А калі прайграеш, Ну, тады я хаваю крыўду і доўга злуюся. І не хачу сябраваць. А, я, здаецца, зразумеў, пра што ты, Біятачка. Выходзіць, што ў любой спрэчцы губляецца самае галоўнае – сяброўства. І неважна, перамог ты ці прайграў. правільна, Лесік. А як жа тады быць? Шукаць паразуменне. А можна на прыкладзе? Добра, возьмем эксперымент Лесіка. Гэта калі ён сілу страху вымяраў усіх палохаючы. Так, што ты, Кася, яму тады гаварыла? Ну, я не гаварыла, я крычала, што я не маю сумлення, што дрэнна зрабіў. Вось гэта і ёсць галоўная памылка. Якая дзе? Ты вінаваціла яго. Так, крыўдныя словы казала. Чакай, Лесік, з табой потым. А што мне трэба было казаць? Які ты малайчына, Лесік, так? Не, але перш ты сама адкажы. Ты думаеш, Лесік палохаў проста так? Ну, не, дзеля эксперымента, але ўсё роўна было страшна. Зразумела, ён не падумаў пра пачуцці іншых, так? Мне і ў галаву не прыйшло, што табе не спадабаецца. А трэба было думаць, Пра што, Касечка? што я моцна напалохаюся. Вось цяпер правільна. Табе было вельмі непрыемна з-за эксперымента. Лесік, цяпер твая чарга. Што скажаш? Ну, я не думаў, што Касе гэта так не спадабаецца. Я думаў толькі пра навуку, а пра пачуцці сяброў не. Гэта і ёсць моя галоўная памылка. Цудоўна, Лесік.
Тому я прошу пробачення ва усіх. Выдатно, я прибачаю тебе. А ты, Кася? А я чекаю, поки Лесик пообіцяє более так не робити. Мне что, зусім відмовитися від своїх експериментів? Ні, проводь їх на здоров'я. Некоторые навіть вельми цікаві. Тільки коли зберешся у наступний раз, попроси дозволу. Але ж тоді ви будете ведать, нічого не отримається. Атрымаецца, калі ты не адразу пачнеш, а праз нейкі час мы забудзем і ўсё спрацуе. Ну так, сапраўды. Неяк не подумав я про гэта. І тады ніхто крыўдзіцца не будзе. Ты ж папярэдзіў і атрымаў згоду. А калі нехто адмовіўся? І тут нічога складанага. Яго далучаць не трэба. Так, усё павінна быць сумленна. Ну добре. У наступний раз так і зроблю. Обіцяю. Вось і добра, тады мір. Дякую. І што, б'ятачка, заўсёды так трэба сябе паводзіць, калі разгараецца спрэчка? Старацца не вінаваціць, атлумачыць свае пачуцці. Менавіта так. А калі ты так абурыўся, што не можаш стрымацца, так хочацца сказаць усё, што думаеш пра крыўдзіцеля. Ёсць некалькі спецыяльных прыёмчыкаў. Якіх, раскажы. Не толькі раскажу, але і пакажу. Мы нават пагуляем. Ура! Толькі пасля мульціка, бо яго час надышоў. А, ну добра, глядзім, сябры. А потым далей вучымся не сварыцца. Добрый мультик. А цяпер абяцаная гульня? Як навучыць нас не сварыцца і заставацца сябрамі. Так, Беята? Правильно. Вось давайте разыграем такую ситуацию. Ну что за прыгажусь? Любота, чистая принцесса. Катя, у цябе каралі? Так, падабаецца? Ну, па праўдзе не вельмі. Что? Сам ты не вельмі. Нічого не разумееш у прыгажосці. А у цябе густу няма. Стоп! Вось так наша Кася і Лесік паводзяць сябе звычайна. Таму і спрэчкі ў іх здараюцца ледзь не кожны дзень. А вось каб яны ўлічвалі пачуцці адзін аднаго, было б так. Ну что за прыгажосць? Любота, чистая принцесса. Кася, у цябе каралі? Так, падабаецца? Па праўдзе не вельмі. Спокойно, Кася. Кожны мае права на сваю думку. Як Беята вучыла, далічы до 5 і не вінаваць Лесіка, а раскажы пра свае пачуцці. 1, 2, 3, 4, 5. Всё, я готовая адказаць яму. Лесік, мне так крыўдна чуць твае словы, бо гэтыя каралі мне вельмі падабаюцца. Ой, я тебе покрыўдзіў? Касечка, прабач, я не хотел. Я просто хотел сказать, что ты и так заўсёды прыгожая. Правда? Правда. У кого хочешь, спытай. Пацвердзіце, дзяўчынкі і хлопчыкі. Вось, чуеш? А, як прыемна. Дзякую. А ўсё ж каралі я пакіну можна? Ну, вядома. Насі, калі хочаш. Ну як? Ну як? Цудоўна. Абышліся без спрэчкі і засталіся сябрамі. Малайцы! Ура! Дзякуй табе, Беята, за навуку. Калі ласка, вельмі рада дапамагчы. І вы, сябры, вучыцеся. Хоць і не заўсёды лёгка знайсці паразуменне, але трэба старацца. Гэта таго варта. Канфліктаў стане меней, а сяброў болей. Чаго мы ўсім вам і жадаем. Ну а зараз яшчэ адзін мультфільм. А я ведаю, што яшчэ важна, каб сяброўства мацнела. Што? Разам і сур'ёзныя справы рабіць і вясёлыя гульні прыдумваць. Правильно, у нас усё гэта ёсць. Ёсць! Мы ўсё вучымся рабіць разам, нават не сварыцца. Значыць, усё цудоўна. І хоць час развітвацца, мы ведаем, хутка будзе новая сустрэча. Убачымся, сябры. Як заўсёды зранку. У нашым добра